Сумняваешься? У своих актерских здольностях ни крапельки. А вось ты сможешь ты? Скажи что-нибудь роботным голосом. О, салют, сябры! Добрага ранку усім гледачам добраранка. А мы з Касей вырашылі Лесіку сюрпрыз падрыхтаваць. О, нормально. А калі яшчэ больш металу у голас дадасі, зусім будзе добра. Сябры, толькі вы нас не выдавайце. Тады пабеглі рыхтавацца? Добрага ранку усім гледачам добраранка. А я што, першы прыйшоў? Ай-яй-яй! Каравул! Лесік, ратуйся! Яны паўсюль! Хто паўсюль? Хто? Ты роботы наступаюць! Ты што, не бачыў? Па тэлевізары абвясцілі, не чуў? Ды не. Усе роботы узбунтаваліся. Уяўляеш, пральныя машыны адмаўляюцца мыць, пенай плююцца, банкаматы грошай не выдаюць. Ну і ну. І што зараз будзе? Што будзе? Я так баюся, адзін робот сюды ідзе, я бачыла. Кася, не бойся, я тебе у крыўду не дам. Не дазволім нейкім там электронна-механічным наш добраранак захапіць. Ілля? Я не Ілля, не Ілля я. Гэта робот, які знешне вельмі падобны на Іллю. Вось яно што. Значыць так, добраранкаўцы, будзеце выконваць тое, што я вам скажу. Чуеш? Ой-ой-ой. Гэта ты будзеш рабіць тое, што мы скажам. Лесік, не пярэч, хутка яны захопяць увесь свет. І што тады будзе? Кася, без панікі. Галоўны закон роботаў ведаеш які? Які? Ніколі не прычыняць шкоду чалавецтву. Так яны запраграміраваны. І таму слухай мой загад, робот. Станавіся ты зноў нашым Іллёй. Твой загад выконваю. Даўно здагадаўся, што мы жартуем? Не адразу, але здагадаўся. А ўсё ж такі здорова мы придумали. Здорово. І ты, Кася, так натуральна спалох показала. А Ілля рухаўся і гаварыў, нібы сапраўдны робот. Малайцы. Мы стараліся. А ў мяне пытанне. Хто придумаў роботаў? Магу расказаць. Але спачатку давайце мультфільм разам з гледачамі паглядзім. Давайте. Хлопчики, хто роботаў придумаў? Слова «робот» з'явілася ў 1920 годзе. Ого, так даўно! І прыдумаў яго чэшскі пісьменнік Карл Чапік. Ён напісаў фантастычную п'есу, у якой механічныя машыны, падобныя на людзей, паўсталі супраць іх. Зусім як мы сёння з Іллёй прыдумалі. Добра, што гэта была ўсяго толькі фантастыка. А вось яшчэ цікавая інфармацыя, слухайце. У сярэдзіне 18 стагоддзя адзін вельмі таленавіты інжынер, які займаўся стварэннем механічных гадзіннікаў, прыдумаў першых механічных роботаў. І як яны выглядалі? Іх было 3. Робот-музыкант, дзяўчынка, якая грала на аргане. Рукі яе націскалі на клавішы, вочы міргалі і глядзелі ў патрэбным накірунку. Ух ты! Неверагодна! Яна была зусім як жывая! А другі робот як выглядаў? Як звычайны мастак. І алоўкам ён мог маляваць партрэты французскіх каралеўскіх асоб і яшчэ шмат чаго. А маляваў якасна? Проста супераўскі маляваў. Здорово! А трэці? Трэці робот быў пісьменнікам. Толькі ўявіце, ён гусінае пяро мачыў у чарнільніцу, трэс яго, каб не было кляксаў, і потым пісаў тэкст, які складаўся з 40 літр. Уяўляю, які фурор вызвалі гэтыя лялькі-роботы. Гэта так. А купіць іх можна было тады? Не, іх дэманстравалі ў многіх краінах свету, але толькі як рэкламу. А да нашага часу яны захаваліся? Ага, хацелася б на гэтых першых механічных роботаў паглядзець. Можна. Яны знаходзяцца ў музеі Швейцарыі. Ух ты, клас! Калі паедзем у Швейцарыю, абавязкова наведаем гэты музей. Дамовіліся. А зараз мульцік. А пасля віктарына па ім.
Добра, тады глядзім. А мы тут таксама вырашылі гарбаты з мятком падчаставаць. Бо пасля такога салодкага мультика так салодкага захацелася. Але спачатку віктарына. Мы ж гледачам абяцалі. Вядома, і першае пытанне я магу задаць для вас і ўсіх нашых гледачоў. Давай, Ля, мы цябе уважліва слухаем. Адкажыце, калі ласка, які час быў на гадзінніку, калі Пятачок і Вінні-Пух прыйшлі ў госці да труса? Колькі, ну раніца была. А дакладней? Можа, 8 гадзін? А я скажу 7. Моя любимая лічба. А ведаеце чаму? Не цяжка здагадацца, бо о 7 гадзіне раніцы пачынаецца наш дабраранак. Правильно, Лесічак. Але, Кася, твой адказ 7 на маё пытанне, на жаль, неправільны. Шкода. Засталіся толькі нашы гледачы. Сябры, ну, на вас уся надзея. Што вы кажаце? На гадзінніку было аж 10 гадзін? Упэўненыя? Ну, добра. Ілля, нашы гледачы гавораць, што калі Пятачок і Вінні прыйшлі ў госці да труса, на ягоным гадзінніку было 10 гадзін раніцы. І гэта правільны адказ. Привет, кролик. Мы случайно шли мимо. Может быть, ты все-таки войдешь? Раз уж ты все равно шел мимо. Ах, да. Я заўсёды казала, што нашы гледачы самыя важлівыя гледачы ў свеце. Гэта так. А мы працягваем. І другое пытанне для ўсіх будзе ад мяне. Зараз я засяроджуся і першай на яго адкажу, вось бачыце. Паглядзім. Так, адкажыце мне, што спачатку зрабіў трус, калі сеў да стала? Пачакайце, не адказвайце, маўчыце. Так, можа, сказаў, прыемнага апетыту, ён жа выхаваны трус. Кася, тады б пытанне гучала, што сказаў, а не што зрабіў. Вядома. А што ж ён тады зрабіў? Я не памятаю. Я, здаецца, ведаю. Ну і што зрабіў трус, калі сеў да стала? Ён павязаў сабе сурвэтку, так? Усё так, я таксама успомніла. А потым і Вінні павязаў сабе і Пятачку сурвэткі. І гэта правільны адказ. А зараз пытанне ад Касі. І яно толькі для вас, нашы паважаныя гледачы. Слухайце уважліва. Да каго першага накіраваліся ў госці Вінні-Пух і Пятачок? У самым пачатку мульціка? Менавіта так. Сябры, памятайце, што ваш адказ трэба абавязкова пацвердзіць малюнкам. Нагадваем нашы адрасы. Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак ТВ slimak@gmail.com. Пераможцы, як і заўсёды, атрымаюць падарункі ад нас і часопіса «Умняша». Так што спяшайцеся. А зараз будзем гарбатай з мятком частавацца і яшчэ адзін мульцік глядзець. Ну, нарэшце успомнілі пра мядок, а я ўжо думала, не дачакаюся. Ой, ну як жа я люблю мядок з гарбатай. І я люблю. Гэта і смачна, і карысна. Ага. О, а разумнік наш дзе? Жу-жу-жу, я летаю, я жу-жу, над поляною кружу. Ого! Лесік, ти вирішив пчолкою побить? Близко, але не. Ты аса? Не, яшчэ далей. Тады хто ти? Про якія літары мы толькі што мульцік глядзелі? Про ча і ша. Я здагадаўся, ты чмель. Правильно. І ў мяне да вас пытанне. Чым чмель ад пчалы і асы адрозніваецца? Ну, на першы погляд, нічым. І ўсё ж такі. Ну, я ведаю, што чмель па памерах больш за пчалу і асу. Так, а яшчэ? Можа, талію
у яго няма, як у осы. Малайчына, Кася. А яшчэ чмель жужжыць грамчэй. І джаліць рэдка, толькі калі абараняецца. Вось гэта мне падабаецца. А давай, Лесік, і я касцюм чмеля сабе зраблю. Будзем бегаць і жужжаць, і ўсіх пужаць. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Я лятаю, я жужжу. Ілля, ты з намі? Не, у мяне на сёння іншыя справы запланаваны. Ну, як хочаш. Лесік, за мной. Пачакайце. А з гледачамі развітацца? Ой, сябры, прабачце. Добрага і цікавага ўсім дня. А галоўнае, вясёлага. А мы, як заўсёды, убачымся зранку. У нашым добраранку! Сюрпрызики розныя, смешныя. Мы вам абяцаем.